Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Прывітанне і найлепшыя пажаданні камандам, што прыйшлі сёння ў студыю. За час існавання віктарыны выпускі, у якіх гулялі выключна мужчыны, можна было пералічыць на пальцах адной рукі. Ну а сёння для ліку я задзейнічаю пальцы другой рукі, бо удзельнікі перадачы разумныя, кемлівыя, прыгожыя хлопцы. Вітаю вас! Калі ласка, капітаны, Алексей, вам слово. Добрый день. Побач за мной находится Илья и Виталь. Наша команда называется «Навальница». Тут усё даволі просто. Калі абіралі назву команды, стаяла сапраўдная «Навальница». Вось, меня зовут Алексей, я капітан команды. Хлопцы яшчэ з'яўляюцца студэнтамі ГДУ імя Францыска Скарыны, ну а я ўжо працую педагогам дадатковай адукацыі. Усю інфармацыю вельмі хутка і дакладна. Дзякуй вам вялікі, Алексей. Ну і паслухаем Дзяніса. Вітаю, шановне господарство. Перед вами команда веды са Светлогорска. Наша команда называется так, потому что первые литеры совпадают с нашими именами. Это Виталь, Ягор и Дзяніс. А яшчэ тому, что усе утрох мы працуем у системы адукации, и тому веды гэта яшчэ такі сімвалізм. Мы нясем веды. Дзякуй вам вялікі, Дзяніс. Паважаныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Возьми як виток, як основу і як вянец усяго адвечнае матчыно слово, пяшчоту і сілу яго, яно табе, дзе ты не будзеш, у радасці і ў журбе напомніць, што ёсць недзе людзі, якія чакаюць цябе. Міхась Рудкоўскі. Прывітанне шаноўным гульцам у нашай студыі. Вітаю і вас, паважаныя тэлегледачы. Удзельнікам віктарыны жадаю трапных адказаў, кожнаму асабіста і ўсім разам. Зычу добрага настрою, прыемных імгненняў. Няхай роднае слово звініць, як песня Жаўрукова. Дзякуй вялікі, Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытання. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна, зрэдку 2 літары ў ёй. Паважаныя удзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Урэшце, першы слайд. Што гэта за паселішча? І вось тут Дзяніс быў першы. На гэта пытанне адкажа Егор. Ягор, дык што ж гэта? Гэта вёска. Першыя 2 балы ў скарбонку каманды веды. Наступны слайд. А вось тут команда «Навальница». Хто будзе адказваць? Я адкажу, гэта парэчка. Алексей, вы ведаеце, у чым памылка? Вы ўжо, напэўна, ведаеце. Канчатак неправільны вы абралі. У беларускай мове маліны, журавіны, парэчкі у множным ліку. Наступны слайд. Так, націснуў зноў Алексей. Калі ласка, 5 секунд на роздум у вас ёсць. Ёсць адказ. Калі ласка, хто будзе гаварыць? Адкажа Ілля. Калі ласка, Ілля. Гэта маляўнік. На жаль, такое прыгожае слово «маляўнік». Вы вось такі новатвор прапанавалі нам. Гэта мастак. Наступны слайд. Першай была команда «Навальница». Алексей, хто будзе адказваць? Адкажу я, гэта шпакоўня. Бездакорна малайчына, 2 балы ў скарбонку каманды «Навальница». Падцягнуцца трэба камандзе веды. Наступны слайд. І зноў спрытны Алексей. Гэта мурашка. І гэта дакладны адказ. Яшчэ 2 балы ў скарбонку каманды «Навальница». Пакладзіце колькі балаў і вы, паважаныя удзельнікі каманды веды. Наступны слайд.
Націснула каманда «Навальніца». А вось ці прыдумаюць яны адказ, не ведаю, толькі 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Час адказваць, Алексей? Хто? На жаль, у нас отказа нема. Нема адказу. Ну што ж, слухаем, Дзяніс, вас. Адкажа Віталь. Гэта насоўка. І гэта правільны адказ. Урэшце 2 балы ў скарбонку каманды «Веды». Малайцы. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 4 і 4. Гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Рабіць гэта яны будуць паасобку. Першымі за перамогу будуць спрачацца Ягор і Ілля. Яны будуць перакладаць слова, словазлучэнне і сказ з рускай мовы на беларускую. Заместитель. Ілля націснуў кнопку. Гэта намеснік. Гэта правільны адказ. Малайчына. Словазлучэнне. Смотреть по сторонам. А вось тут Ягор. Толькі 5 секунд у яго ёсць. І падказак нема. Гэта асабісты адказ. Смотреть по сторонам. Глядзець па сторонам. На жаль. Давайте паслухаем Іллю. Глядзець у бакі. Вы пачулі гук неправільнага адказу, аднак эксперт мне падказвае, што 1 бал мы можам залічыць, бо, вядома, больш правільна па-беларуску сказаць «глядзець па баках», але і глядзець у бакі можна дазволіць, можна, аднак толькі за 1 бал. Зразумелі. І ўрэшце сказ для Ягора і Іллі. Это требует дополнительного изучения. Ілля націснуў, калі ласка. Гэта требуе дадатковага навучання. Ёсць недакладнасці. Калі ласка, Ягор, вось рускі адпаведнік, а вам трэба перакласці гэты сказ, калі ласка. Гэта требуе дадатковай. Ну, я адчуваю, што час выйшаў, а адказу няма. Прабачце, калі ласка, гэта патрабуе або вымагае дадатковага вывучэння. Вось гэта правильный адказ. Бой для капитанов. Дзяніс, Алексей, увага, слово. Крестьянин. Дзяніс, прабачце, вы націснулі кнопку раней, чым я вымавіла слово, таму адказваць будзе Алексей. Селянин. Малайчына. Команда «Навальніца». Плюс 2 баллы. Качественная вещь. Калі ласка, Дзяніс. Гэта якасная рэч. Бездокорно. Тут 2 баллы у команду «Веды». Что-то слышал об этом случае. Алексей першы. Нешта чуў аб гэтым выпадку. Алексей, з невялікай папраўкай. Выпадак, націск на літару «ы». Таму вам толькі 1 бал. І апладысменты. Трэці бой. Для Виталия и Виталя. Увага! Першае слово. Преподаватель. Націскаў Виталь, а націснуў Виталий. Калі ласка. Гэта настаўнік. Близкие словы. Близкие по значению, однак неправильный отказ. Калі ласка, Виталь. Выкладчык. Потому что настаўнік это ў школе, а выкладчык ва універсітэце. Дзякуй вам за адказ. І 2 балы у скарбонку каманды «Веды». Наступнае словазлучэнне. Жаркая погода. Прабачце, Віталь. Націснулі раней, чым я прамовіла словазлучэнне. Таму адказвае Віталій, каманда «Навальніца». Гэта спякотнае надвор'е. Выключна, малайчына. Нават калі вы сказалі «гарачая пагода», я б таксама залічыла, бо па-беларуску і так будзе правільна. Дзякуй. Урэшце сказ. Этот поступок вызывает удивление. Вось тут, Виталь, слухаю вас. Команда «Веды». Гэты ўчынак выклікае здзіўленне. Бездокорно. Малайчына, 2 баллы у скарбонку команды «Веды». Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Паважаныя ўдзельнікі, цешуся з гульні,
адчуваю сябе яе саўдзельнікам. Усё ідзе добра. Нагадаю для ўсіх, што ў беларускай мове побач суіснуюць два раўнапраўныя словы – пагода і надвор'е. Можна карыстацца як адным, так і другім. Добрая пагода была ў верасні. Стаіць спякотнае надвор'е. А вось у вядомым фразеалагізме ужываецца толькі варыянт «пагода» – чакаць ля мора пагоды. Жадаю поспеху далей. Як заўсёды, дзякуем вам, Святаслаў, за карысную інфармацыю і падводзім вынік гульні ў пераклад 10-12 на карысць каманды «Навальніца». Ну, а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. А гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны, залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што каманда «Веды». Увага на экран. Слова «шпуль». Які сэнс яно мае? Шпуль – гэта здаровы і моцны чалавек. Прылада, якой карыстаюцца пры вязанні снапоў. Парода пакаёвых сабак з доўгай кучаравай шэрсцю. Дзяніс, вы падрыхтаваліся? Так, мы падрыхтаваліся. Адказваць будзе Віталь. Шпуль – гэта прылада, якой карыстаюцца пры вязанні снапоў. Гэта дакладны адказ. Скажыце, калі ласка, вы бачылі ў жыцці шпуль? Так, і карыстаўся. І карысталіся? Слухайце, шчаслівы чалавек. Ён вялікі гэты шпуль? Пакажыце. Ён непрыемны. Зусім Ну, не, невялікі, за такая так? штука. Так, зразумела. Дзякуй. Наступнае слово для каманды «Навальніца» – слова «покаўка». Покаўка – гэта прылада для капання. Прыправа, якой паліваюць страву, той самы соус. Зародак парастка. Хто будзе браць на сябе адказнасць? Покаўка – гэта зародак парастка. Зародак парастка. Так, тая самая пупышка, як кажуць у народзе. Дзякуй вам вялікі. Наступнае слово для каманды «Веды» – гэта дзеяслоў «праснаваць». Праснаваць – гэта пацярпець паражэнне ў гульні. Прайсці ў пэўным накірунку. Заявіць аб гатоўнасці, зрабіць паслугу. Так, Дзяніс, я бачу, што вы падрыхтаваліся. Вельмі хутка Так. у вас гэта атрымліваецца. Хто на гэты раз Ёсць будзе? адказ, адкажу на гэты раз я. Праснаваць – гэта прайсці ў пэўным накірунку. Вы маеце рацыю. Адкуль у вас такія веды, скажыце? Таму што у нас каманда «Веды». Зразумела, на станцыі было досыць пуста і ціха. Дзе-нідзе праснуе людская фігура і знікне. Наступнае слово таксама дзеяслоў «занадзіць». Што ён абазначае? Занадзіць – гэта прывабіць падкормкай або прынадай. Загаварыць, паўтараючы адно і тое ж. Настроіць музычны інструмент. Занадзіць – гэта загаварыць, паўтараючы адно і тое ж. Ну, мы маглі б сказаць «заладзіць». Так, вось Віталь незадаволены, бо, напэўна, меў свой правільны адказ. Ну, такое здараецца часам. Давайте спытаем у Дзяніса, ці ёсць адказ у яго каманды? Адказ у нашай каманды ёсць, на яго адкажа Егор. Занадзіць – гэта прывабіць падкормкай, прынадай. І гэта правільны адказ. На падборы каманда «Веды» зарабіла 2 балы. Слова «накроп». Яно для вас жа. Накроп – гэта слой якога-небудзь рэчыва на паверхні. Настой з пахучых траў для апырсквання пчол. Прыстасаванне для засцярогі ад дажджу і снегу. І зноў ведаюць, і зноў, Дзяніс, ведаюць і ўпэўнены. Так, ну, мы лічым, што накроп – гэта настой з пахучых траў для апырсквання пчол. Вось яны, сапраўдныя светлагорцы. Прыгожыя, разумныя, статныя, малайцы, малайцы. Наступнае слово «мыцка»
і яно для гамяльчан. Мыцка – гэта маленькая куслівая мошка. Мягкий выраб, призначены для мыцця тела. Человек незвычайной силы и мужности. Непростое задание, скажем так. Алексей, что придумали вы? Мы придумали, что мыцка – это мягкий выраб, призначены для мыцця тела. Ну, вельмі падобна па гучанні, так. Но чуеце, што неправільны адказ. Дзяніс, хто будзе ў вас спрабаваць? Спробовать отказать будет у нас Виталий. Мы подумали и вырашили, что мыска – это маленькая мошка. І вы правільна падумалі, вы маеце рацыю, малайчына. Як толькі добра сонца ўгрэе, Кастусь у чоўне ўжо дурэе без нагавіц. У адной кашулі і хоць за ногі мыцкі тнулі і запускалі як бы спіцы, але скідаў ён нагавіцы. Чытаем у новай зямлі. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, штотыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. І яшчэ колькі слоў пра «Звязду». Яна знаёміць чытача з усімі важнейшымі аспектамі жыцця Беларусі і свету. Палітыка, эканоміка, культура, гісторыя, краязнаўства, спектр тэм не абмежаваны. На рахунку каманды «Навальніца» 15 ачкоў. Каманда «Веды» выйшла ў лідары, у яе 23 балы. І мы пераходзім да наступнага этапу «Ужываем». Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой менш ачкоў. Гэта пакуль што каманда «Навальніца» і капітан Алексей. Вы ўбачыце 6 канвертаў, выберыце які-небудзь. Давайте конверт под номером 3. Трэці, калі ласка, пакіньце нам. Своя вошь укусила. Такое можна пачуць у народзе. Пакуль свая вошь не укусіла. Так, 5 канвертаў засталося для каманды «Веды». Які канверт вы выбіраеце? Першы. Першы, калі ласка, пакіньце. Малоц не падсяваючы. Паважаныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы і паслухайце, што трэба зрабіць. Ужо запісалі. Спрытныя. Праз 30 секунд вам трэба растлумачыць сэнс фразеалагізма. Другое, скласці сказ з гэтым фразеалагізмам. І трэцяе, прывесці ў прыклад сінонімы з беларускай мовы ці адпаведнік з рускай. Фразеалагізмы з такім жа самым значэннем, хаця б адзін фразеалагізм. 30 секунд на роздум, можна зарабіць 9 ачкоў. Працуйце. Паважаныя каманды, адкладайце ручку ў бок, бо ўжо будзем слухаць адказы. Спадзяюся, правільны. Алексей, які фразеалагізм у вас быў? Своя вошь укусила. Так. Сэнс. Усё было добра да нейкага моманту. А да якога моманту? Ну, вось, напрыклад, яна не клапацілася аб сваім здароўі, пакуль свая вошь не укусила. Ну, дык што яна? Яна не клапацілася, пакуль з цяжкасцямі не сутыкнулася, так? Так, дакладна. І я налічваю вам 6 балаў за першы і другі адказ. Дзякуй вам вялікі. Адпаведнікі. Таксама пока петух в глаз не клюнет. Ну, напэўна, ёсць такі. Я не сустракала, пакуль жарены петух не клюнул. Я чула такое. Пакуль яшчэ кажуць, казы смаляной не бачыў. Так, вось так. Дзякуй вам вялікі. За адказ 9 балаў у гэтым конкурсе зарабіла каманда «Навальніца». Паслухаем адказы каманды «Веды». Я так разумею, што пачынае Ягор. Да. Які фразеалагізм у вас быў? Малоць не падсяваючы. Растлумачым сэнс фразеалагізма. Гэта, нарэшце, мабыць, бессэнсоўная праца. Ці праца гэта? Бессэнсоўная, аднак не праца, а
Дзейнасць. Дзейнасць вы хочаце сказаць. Ну дакладніце ўсё ж такі. Ён меле не падсяваючы. Гэта значыць, што ён робіць? Размаўляюць. Вось. Ён бессэнсоўна гаворыць глупства. Прабачце, не магу 3 балы, толькі 2. Так, Добра. сказ, калі ласка. Сказ у нас такі: Пятрусь дзень і ноч меле не падсяваючы. Дзякуй вам вялікі, 3 балы залічым. І ўрэшце Віталь, адпаведнікі з рускай мовы ці сінонімы з беларускай. Синоним с белорусской будет лухту мели. Что-нибудь такое. Языком меле, так? Ці языком. Дзякуй вам вялікі. Ўрэшце 3 балы. Яшчэ вам. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, ах, якія сакаўныя фразеологізмы вам сёння трапіліся. Пакуль свая вош не укусіла, певень смажана не дзяўбануў у адно месца, ён і з месца не скранецца. Чытаў неяк у Паўла Місько. Кажуць, чалавек адразу сталее, як свая вош укусіць, сваё кубло завядзецца. А выраз малот не падсяваючы, вельмі багаты на сінонімы. Араць дарогі, блынды правіць, круціць вала за хвост, плесці кашалі. І ўзнік, як перанос назвы са значэння малоть зерня на муку, пры гэтым не прасейваць яе праз сіта, не пытляваць. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку команд 31 і 24 балы. Ну а мы пераходзім да наступнага апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у наступным конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. Гэта пакуль што каманда «Навальніца». Цытуем. Першае заданне «Мудраслоўе». Працягніце прыказку і зарабіце 3 балы. Сэнс прыказкі такі. Не разлічвай на чужое. На чужы каравай? Адкажу Віталі. Нам здаецца, што верна будзе казаць: на чужы каравай рот не разевай. І гэта правільны адказ, малайчына. Ну, яшчэ беларусы кажуць: рота не разяўляй. Ну і той варыянт, які прапанавалі вы, таксама правільны. Наступная прыказка для каманды «Веды». Увага. Яна гаворыцца з засуджэннем пра чалавека, які перастараўся. Загадай дурню Богу маліцца. Ну што, Дзяніс, падрыхтаваліся? Хто будзе гаварыць? Адкажу я: загадай дурню Богу маліцца, ён і лоб разаб'е. І гэта правільны адказ. Малайчына, 3 балы ў скарбонку каманды «Веды». Урэшце музычнае заданне спачатку для каманды «Навальніца». Не чакала, пакахала, на сваю беду відаць. Ой, шкада, што не прыстала першай хлопца цалаваць. Аж до самого видно, але ён мовчить і цілий вечір. Алексей, што вы прыдумалі? Ці будзеце вы спяваць? Спяваць, на жаль, не буду, бо вельмі дрэнна гэта раблю. Вось, нам здаецца, што я сяжу адна. Сяжу адна, так. Мы з ім ладзілі сустрэчы аж да самага відна, але ён маўчыць і цэлы вечар. Я сяжу адна. Давайте спытаем у Дзяніса і яго каманды. Ці ёсць варыянт, Дзяніс? Адказ. Ну, мы лічым, што гэта будзе... Але ён маўчыць і цэлы вечар. Але... Хлопцы, паважаныя мае хлопцы, відаць, у вас такіх праблем няма, і вы заўсёды гаворыце з дзяўчынамі. Давайте паспрабуем даведацца, што ж там было. Мы з ім ладзілі сустрэчы аж да самага відна, але ён маўчыць і цэлы вечар размаўляю я адна. Зразумелі, ўсё было проста. Размаўляю я адна. Вам трэба назваць песню. Не чакала, пакахала. А хто выконвае, ведаеце? Гурт «Бяседа».
Ансамбль народнай музыкі «Бяседа». Вось тут вам 3 балы за назву песні «Не чакала, пакахала». Я толькі дадам, што словы у гэтай песні напісаў Александр Лягчылаў у апрацоўцы Леаніда Захлеўнага, а музыку Тэрэл Майсурадзе. Наступнае музычнае заданне для каманды «Веды». Там, где вечер на землю сыпли зорманисты, я зловлю тебя, зловлю, конь мой норовистый. Праз палетки лясы, праз луги поляны. Дзяніс, ці ёсць у вас адказ? І хто будзе гаварыць? Адказ ёсць, адкажа на яго Віталь. Мы подумали и працягнули. Ты, мой конь, мяне нясі да дзяўчыны Яны. Ой, цудоўны, цудоўны вершаваны радок. Аднак, прабачце, у арыгінале неправільна, но я вам дала ад сябе 3 балы за вашу знаходлівасць і кемлівасць. Малайцы. Ну, пакуль не дадзім балаў. Алексей, што у вас? Не. Не, давайте глядзець, як жа спяваў гурт «Чысты голас». Праз палетки лясы, праз луги поляны. Ты нясі, мяне нясі, конь не зацугляны. Ты нясі, мяне нясі, конь не зацугляны. Дзяніс, хто будзе называць песню? Песню будзе называць у нас Ягор. Калі ласка. Песня называется «Конь не зацугляны». І гэта правільны адказ. 3 балы ў вашу скарбонку. Словы Геннадзя Бураўкіна, музыка Эдуарда Ханка. І паўтару выконвае вакальная група «Чысты голас». Паэтычнае заданне для каманды «Навальніца». Парсюк наш лаецца, не дараваць клянецца, і месца мокрага крычыць не застанецца. Ты мой свінячы гонар закрануў, і так ён пад свінака грызянуў, што той за сажняў 5 адскочыў. Парсюк не надта быў ахвочы. Алексей, хто будзе працягваць радок? Працягне Ілля. Парсюк не надта быў ахвочы? Глядзець праўдзе в вочы. І гэта правільны адказ. Глядзецца праўдзе ў вочы. Малайчына. І яшчэ 2 пытанні для каманды «Навальніца». Як называецца гэты твор? Магчыма, і жанр назавяце, і аўтара. Алексей, хто? Адкажа таксама Ілля. Гэта басня Кандрата Крапівы пад назвай «Ганарысты Парсюк». Бездакорна. Памятаеце гэтую байку, так? Малайчына. Ну што ж, паэтычнае заданне для каманды «Веды». І дзядзьку стрэліць не прыйшлося, але пачулі ад Антося. Забілі зайца, не забілі, але ж, брат... Ну што, Дзяніс, хто будзе працягваць? Працягваць адказаць будзе Віталь. Забілі зайца, не забілі, але ж, брат... Гэта дакладна Якуб Колас, паэма «Новая зямля», але ж, брат, сосен навалілі. Дзякуй за вашу прапанову. 6 балаў зарабіла ў гэтым конкурсе каманда «Веды». А вось давайте спытаем, магчыма, хлопцы могуць працягнуць радок. Забілі зайца, не забілі, але ж, брат... Усё згубілі. І не згубілі, але ж, брат, гуку нарабілі. Вось яно як. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда «Веды». У іх 43 балы. Ну а каманда «Навальніца» назапасіла крышачку менш. 39 балаў. Кай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што мы ў гэтай студыі правялі разам, запомніліся надоўга, вам на памяць кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.